Няхай будзе так, хлапеча. Калі ў гэтым каменным месцы хтосьці жадае прыгажосці, яму трэба шукаць горы і тое, што за імі. І я не пакіну цябе сумаваць каля павольнай зуры. Але не думай, што радасць і бяспечнасць знаходзяцца адразу за карфійскімі ўзгоркамі або ў якім-небудзь месцы, якое ты зможаш знайсці за дзень, год або 5 гадоў. Ведай, калі я быў такі малы, як ты, я жыў у даліне Нарфас, каля халоднай Хары, дзе ніхто не хацеў слухаць мае песні. І я казаў сабе, што калі вырасту, пайду ў Сінару на паўднёвым схіле і буду спяваць усмешлівым пагоншчыкам вярблюдаў на рынку. Але калі я пайшоў у Сінару, я знайшоў пагоншчыкаў вярблюдаў п'янымі і брыдкімі,